У 4 выставачных залах размясціліся ўнікальныя экспанаты, пачынаючы з часоў забудовы замкавай гары і заканчваючы росквітам горада пры каралі Стэфане Баторыі. Многія з прадстаўленых прадметаў былі знойдзены падчас археалагічных работ розных гадоў. Зрабіць тэматычныя музейныя экспазіцыі больш пазнавальнымі і цікавымі дазволілі розныя мультимедийные системы. Есть здесь у нас такая уникальная система, именно мультимедийный ролик, порядка 6 минут, и он нам хронологично показывает именно застройку замковой горы, что здесь происходило с X века, когда поселение впервые появляется. За час рэстаўрацыі былі знойдзены шахматная фігура 14 стагоддзя, прадметы побыту, яны выстаўлены для агляду. Працягваюцца раскопкі, дзе археолагі вывучаюць, як мог выглядаць палац. Працэс гэты тонкі і карпатлівы, у аднаўленні унікальнага гістарычнага аб'екта важная кожная деталь. Оригинальных оконных порталов 16 века, к сожалению, не сохранилось, но благодаря этой реконструкции мы можем представить, как они выглядели. Рисунок на стекле нам это помогает представить, плюс 3 фрагмента колонных портала окна. Адкрылася ў замку і назіральная пляцоўка, з яе разгортваецца шыкоўны від на цэнтр горада, каложскую царкву, двор старога замка, замкавую з каланчой і сінагогай. У гарадзенцаў з'явілася месца для селфі і фотаздымкаў. Ну и поскольку считается, что замок все-таки у нас восстанавливался в стиле Ренессанс, а ренессансный замок перестроил для себя именно Стефан Баторий. Поэтому не могли мы пропустить и эту личность, в истории города Гродно. Поэтому здесь также есть у нас экспозиция, посвящена правлению Стефана Батория. Рэканструкцыя гарадзенскага замка не скончылася. Яна толькі пачалася, і наперадзе праца над каралеўскім палацам і ніжняй царквой, а таксама шмат новых таямніц, якія захоўвае ў сабе стары замак.